На яких умовах можуть визволить Марію Колєснікову? Яна – одна з 1253 жінчин, осуджених у політичних справах у Білорусі, і 153 з їх правоборонці признали політзняволеними. Уже кілька років політзняволеним жінчинам допомагає політв'язанка, яка з мастацького перетворилася у медійний проєкт, присвячений політзняволеним білоруським жінчинам. Гэта «Пік свабоды», з вами Ганна Соусі, моя суразмоўца Евгенія Доўгая, стваральніца «Палітвязанкі». Добрый дзень. Добрый дзень, Ганна. А днямі, Евгенія, таксама там была, вы разам з паплечніцай Настай Захарэвіч атрымалі з рук Святланы Ціхановскай узнагароду за руплівасць і настойлівасць у падтрымцы жанчын у няволі. От я бачыла гэтую цырымонію ўзнагароджання, вельмі кранальная была, звярнула ўвагу, што вы для яе паклалі хустку на плечо, вы спецыяльна прымацавалі да кашулі падчас узнагароджання. Якая гісторыя гэтай хусткі? Так, гэта хустка ад палізняволенай Міі Міткевіч, якая адбывала 3 гады у калоніі, якая кожны дзень праходзіла вельмі цяжкія такія выпрабаванні, яе пыталі, у яе ложак налівалі ваду, яе абутак налівалі ваду. Яна падвяргалася фізічнаму і эмацыйнаму гвалту. І яна такая не адзіная, на жаль. Таму гэтая хустка, гэтая вот ружовая хустка, яна стала, ну, некім такім сімвалам, мне здаецца, гераічнасці нашых жанчын. І таму я не магла не ўзяць нейкую рэч з турмы, якая бы сімвалізавала бы вось ўсё тое, што мы робім разам з маёй каліжанкай. Я так разумею, вот это ружовый колер у кветочки, это той колер, у яких вымушены все однольково ходить женщины за кратами, так, при этом все у Гомельской колонии, так, и на их там нечто черное обовязково, а вот гэты такий ружовый колер, как вы знаете, чему такий колер был обранный, и как женщины у им выглядают? Слухайте, на самой справе вся колония, вот я пыталась у женщин, что, вот скажите, коли ласка, вот с какого колеру эта колония, все кажутся на ружового колеру, особливо, коли вот лето, жарко, вот как зараз. И, а зимой колония пахнет мокрым собакой, потому что вот эти синие фуфайки, то есть зимой колония становится синей. Женщины ходят в синих фуфайках. И эти синие фуфайки, они нормально не высушиваются, тому они, у них такой пах именно мокрой собаки. Тому летом колония это ружовая вся, а зимой синяя и пахнет мокрым собакой. А что на конт колеру? Ну, мне кажется, в этом есть прикметы патриархату на самой справе, потому что у нас же девчонки у ружовым, хлопцы у голубым ходят. И мне кажется, это трошку у той направок где. Ну і тое, што, я так разумею, нагавіцы нельга жанчынам адзяваць, так, яны мусяць быць менавіта ў сукенках, у спадніцах, так, это таксама так нейкая прыкмета патрыархату, пра які вы кажаце. Так, канешне. Мы працягнем нашу размову неўзабаве, зараз я прашу мою калегу Глафіру Жук каротка расказаць пра сітуацыю з палізняволенымі жанчынамі Беларусі. 1253 жанчыны асуджаныя сёння ў Беларусі ў палітычных справах, 153 з іх прызнаныя палізняволенымі. Сярод вядомых палідзняволеных жанчын Марыя Калеснікава, Марфа Рабкова, Паліна Шарэнда-Панасюк, Наста Лойка, Ксенія Луцкіна. За кратамі знаходзяцца жанчыны пенсійнага ўзросту, маладыя дзяўчаты, шматдзетныя маці і цяжкахворыя. Жанчынам за кратамі ствараюць дадатковыя праблемы, уводзячы ліміты на гігіену. Так ім абмежавалі перадачу гігіенічных пракладак. Цяпер іх дазволена атрымліваць у перадачах толькі 2 разы на год, паведамлялі праваабаронцы вясны. На душ зняволеным у калоніі даюць 5 хвілін. Раз на тыдзень мыць рэчы ў турме можна толькі рукамі і ў пэўныя дні. Няма якаснай медычнай дапамогі. Праваабаронцы вясны адзначаюць, што антысанітарныя ўмовы, у якіх часта знаходзяцца зняволеныя, прыводзяць да праблемаў са здароўем, у тым ліку да гінекалагічных. Праз моцны стрэс у многіх палізняволеных жанчын адсутнічаюць менструацыі па паўгода. Акрамя таго, і знешні выгляд зняволеных жанчын рэгулюецца дакументамі і служыць зачэпкай для рэпрэсій. Жанчыны ў калоніі мусяць насіць ружовыя сукенкі, а рэчы, у якіх яны прыехалі, забіраюць. Пакінуць могуць толькі некаторыя, чорнага колеру. Даюць і целагрэйку, якую трэба абавязкова насіць, калі абвяшчаюць.
Яна вельмі цяжкая, але пры гэтым абсалютна не грэя, казалі былыя паледняволеныя. За будку грубыя чаравікі, сланцы і туфлі на пляскатай падэшве. У адзенні, што часта не пасуе да клімату, зняволеным нярэдка даводзіцца стаяць на вуліцы падчас аглядаў. Пальчатак альбо шалікаў у калоніі не выдаюць, таму калі сваякі іх не перадалі, даводзіцца абыходзіцца без іх. Калі зняволеныя апранутыя не паводле ўстаноўленай формы, іх могуць прыцягнуць да адказнасці і дадаць тэрмін. Гэта тычыцца як жанчын, так і мужчын зняволеных. Ну, якраз от мы відэашэрагам праілюстравалі тое, што пра што пачалі гаварыць. Я прапаную пазней крыху працягнуць размову пра ўмовы за кратамі для жанчынаў. А зараз я хацела пачуць вашае меркаванне от пра тое, што абмяркоўваецца некалькі тыдняў ўжо. Ці магчымае, на якіх умовах магло б адбыцца вызваленне беларускіх палітвязняў, мужчынаў і жанчынаў? Вы маеце на ўвазе вось гэты вось абмен, так, які произошёл? Ну, так. Калі казаць пра абмен, то ну, так калі наўпрост казаць, ці ёсць на каго памяняць беларускіх палітзняволеных, ну, як гэта было падчас гучнага абмену паміж ЗША і Расіяй, з удзелам афіцыйнага Мінску? Ведаеце, Ганна, гэта вельмі, вельмі балючае пытанне. Я бачу, што гэта балючае пытанне ўсяго грамадства на самой справе, якое я бачу вакол сябе. І маё меркаванне асабістае тое, што ў гэты абмен маглі папаць беларускі палітвязні. Проста пытанне беларускі палітвязні было недастаткова пралабіравана. Гэта праўда. Гэта праўда, што... як сказаць, вызваленне палітвязняў, яно ў нашых інтарэсах. І мы павінны лабіраваць гэтае вызваленне. Што наконт на каго мяняць, як мяняць. Ведаеце, гэтыя абменныя працэсы, яны вельмі цяжкія. І я шмат вось зараз чытаю і чую, напрыклад, учора спадар Латушка казаў, што мы не ведаем, што Лукашэнку трэба. Але спытацца-то за 4 гады можна, што яму трэба. І у нас ёсць заморожаныя, напрыклад, актывы нейкіх кампаній, заморожаныя грошы. Напрыклад, у Швецыі ёсць, Швецыя заморозіла ў 2020 годзе грошы, якія былі на грамадзянскую падтрымку. Я кажу пра тыя арганізацыі, якія пра дзяржаўныя, так званыя гонга. Вось. Гэта таксама можа быць абменам. Напрыклад, тое, што здарылася з Украінай, вось, глядзіце, актывы Беларуснефці іх размарозілі. І я лічу, што гэта таксама было адным з умоваў абмену. Гэта ўсё вялікі мозгавы штурм, гэта ўсё вялікая праца. Але мы, як грамадства, мы вельмі застрялі на нейкіх жудасных пытаннях, вызваляць групкамі, не вызваляць групкамі, вот што рабіць, вызваляць усіх і адразу. Мы за ўсё Евгения, я хацела удакладніць, вы кажаце, недастаткова пралабіравана пытанне. Ну, наколькі я ведаю, падчас візітаў Светланы Ціхановскай і яе каманды, пытанне палітвязняў гучыць у кожным публічным там яе спічы, так? І на кожнай сустрэчы яно гучыць. Ці вы маеце на ўвазе, што пра гэта трэба не толькі казаць, а мець нейкія, ну, дакладныя прапановы, што рабіць, на што мяняць, і нейкія шляхі, магчыма, не публічныя і нейкую не публічную камунікацыю прадпрымаць для гэтага, так? Конечно, конечно, Ганна. Напрыклад, вось узяць Злучаныя Штаты Амерыцы, можна было бы прыехаць з прапановай такой, каб нейкі група кангрэсменаў заехала да візіту да Лукашэнка, напрыклад. Гэта таксама можа быць умовы перамоў. Ну, яны хаця б узнаюць, што ім трэба. І мне здаецца, гэта заўсёды... Ведаеце, гэта не проста павінна быць, я вас прашу дапамагчы там вызваліць усіх палітвязняў. Гэта павінны быць канкрэтныя прапановы і гэта павінна быць заўсёды праца. Гэта вельмі цяжка. Але калі вот здараюцца вот падобныя абмены, каб условны Байден такой вспомнил, што учора яму там даслалі на пошту пра тое, у якім стане Марыя Калеснікава зараз, што пра яе нічога не слышно, каб ён вспомнил тако, а, у нас жа швістик самі Марыя Калеснікава. Ці сустрэў з самалёту Ярасія Зянковіча грамадзяніна Амерыкі, так? Альбо так, так.
Слухайте, у нас з Америці зв'язані як мінімум три чоловіки. Це Ігор Лосик, Юрай Зінкович і Марія Золотова. У Марії Золотової батька громадянин Сполучених Штатів Америки. Ви казали про, ну, пропанову там приїзду конгресмена в Білорусь. Ну, от Андрій Ягоров на конференції «Нова Білорусь» говорив про те, що от, про приїзд туменського амбасадора, що означало б таку часткову легітимізацію Лукашенки і навзамін на масове визволення політв'язня. От яка ваша реакція на цю пропанову? Слухайте, моя реакція добра, тому що я вельми рада, що хоч неяка альтернатива прогучала. Могуть бути питання про те, спрацює гэта, не спрацює, але то, що гэта прогучало політикам, гэта вельми-вельми важно. І я вам кажу так, що на самій справі, мені здається, все йде к тому, що обміни такі, як були ось зараз, вони будуть протягуватися. Але коли вони будуть протягуватися без нас, і коли Україна з Росією винуждена сяде за перемови об заморозки воєнного конфлікту, ми з усім будемо у вельми тяжким стані. Тому я лічу, що пропонова Андрея Ягорова, яна добра. Об гэта можна казати, і гэта можна обсуждати. Як ви мяркуєте, ці гэтую пропанову, ці, ну, ви у гэтыя дні таксама шмат пішаце, ну, агучваеце вашу пазіцію па вызваленні палізняволеных, ну, не вы адна, а ці вось гэтыя прапановы змяніць крыху стаўлення, змяніць крыху лабіравання, не толькі слова, але нейкія, магчыма, не публічныя дзеянні, ці гэта пачута Святланай Ціхановскай, яе кабінетам, в яднаным пераходным кабінеце, у каардынацыйнай раді? Я думаю, да. Не глядячи на усі мої там емоційні некі випади, я думаю, що да, тому що, наприклад, у мене була велика надія. Я не ведаю, об чим Світлана розмовляла з тим же Орбаном, я не ведаю, об чим Світлана розмовляла з Макроном, але я думаю, що це почуто, і я бачила, що саму Світлану так само ось цей обмін вельми її закранув. Особисто. І їх це важливо. Я ведаю, што ў вас, у вашай камандзе, у каманды вельмі шмат інфармацыі пра палізняволеных жанчын, і вялікая частка гэтай інфармацыі не публічная дзеля бяспекі гэтых людзей, дзеля бяспекі іх родных. От, а што вядома пра тое, як самі жанчыны за кратамі ставяцца, на якіх умовах іх могуць вызваліць? Як яны адказваюць на гэтае пытанне? Слухайце, на самой справе ўсе чакаюць. Кожны дзень усе чакаюць вызвалення. І ім і ўжо там такія вось настроі, быццам усё равно, на якіх умовах гэта будзе. Усё роўна, як гэта назавуць. Гандлем людзьмі, абменам, альбо там яшчэ чым-то. Людзі в вельмі жудасным стане. Асабліва вось тыя, хто з гуманітарнага спісу. Слухайце, разам з жанчынамі сядзяць і іх сем'і, і іх дзеці. Вось на днях была тяжкая навіна про тое, што у братьев Піпія, палізняволеных антыфашыстаў, памерла маці. Я, наприклад, ведаю як мінімум шестерых матерей, у яких онкологія, якія чекають своїх родных, своїх дочек. І мне і жанчыны чакаюць, ім усё роўна, як гэта назавецца. Яны пішуць памілаванне, яны прызнаюць віну, яны пытаюцца нешта рабіць. Канешне, ёсць і тыя, хто гэтага не робіць, каму вельмі важна, там, напрыклад, калі рэжым рухнет, але такіх вельмі мала, такіх проста адзінкі. Калі глядзець на абмен, які адбыўся, то былі вызвалены топавыя расійскія апазіцыянеры. Як вы думаеце, на якіх умовах могуць вызваліць, ну, сімвал беларускай мірнай рэвалюцыі, адзін з сімвалаў беларускай мірнай рэвалюцыі, Марыю Калеснікаву? Слухайте, я упэўнена, што кейс Марыі Калеснікавай гэта вельмі цяжкі кейс, і гэта асобны трэк перамоваў. І вось для мяне было вельмі, напрыклад, я да апошняга верыла то, што ў гэтым абмене будзе Марыя Калеснікава, таму што там быў Крыгер, грамадзянін Нямеччыны, і мне здаецца, што з Марыі можна працаваць толькі па трэку з Нямеччыны таксама, таму што яна там прыжыла. І
Мне здаецца, што Марія гэта асобны кейс, гэта што-то падобнае, умовы будуць, хутчэй за ўсё гэта таксама будзе нейкі вось такі вот абмен. Таму ўсё, што трэба зараз, гэта лабіраваць. І лабіраваць таксама праз, як кажуць, хорошых рускіх, вось вызваленых тых жа апазіцыянераў, лабіраваць вось гэта пытанне на самой справе. Таму што увесь свет зараз глядзіць за гэтымі людзьмі. І мне здаецца, што зараз усе метады хорошы, каб казаць пра Марыю. Я учора сустракалася з жанчынай, якая вызвалілася 3 ліпеня, адна із. І яна казала пра тое, што пра Марыю нічога не чуваць. Ніхто не ведае, дзе яна, як яна. Калі яна на тэрыторыі калоніі, то ніхто не бачыў ніяк, дзе яна і што яна. Вось, і тое мы не ведаем, якім стане Марыя. Пра гэта трэба ўжо крычаць і трэба асобна трэк для яе рабіць. У выпадку з Віталём Шкляравым, грамадзянінам ЗШ і грамадзянінам Беларусі, дапамагло тэлефанаванне былога дзяржсакратара ЗШ Майка Пампео, асабіста Лукашэнку, яны калісьці сустракаліся. А ў выпадку Марыі Калеснікавай, ну давайце проста пафантазіруем, да, які званок, калі не абмен, мог бы на нешта паўплываць? Ну, Максім, магчыма, Шольца, магчыма, Макрона, ці было б званка дастаткова сусветнага лідара Александра Лукашэнку? Як вы мяркуеце? Слушайте, мне цяжка пра гэта казаць. Можа быць, і званка б таксама бы хапіла бы. Але я ўсё ж такі лічу, што Марыя гэта сур'ёзны кейс. Гэта болей бліжэй да вось такого вось абмена, зняцця нейкіх санкцый альбо нешта вось такое вось. Мне падаецца важна нагадаць, расказаць нашай аўдыторыі, магчыма, не все ведаюць пра працу палітвязанкі, ну вот пра тое, што робіць ваша каманда, наколькі вялікая каманда, якія накірункі вашай працы. У першую чаргу мы медыяпраект, мы займаемся інфармацыйным, вось такім вось асвятленнем. І мы таксама займаемся зараз адвакацыяй па вызваленню. І вось мы былі за візітам у ЗША разам з былой палітзняволенай Аланай і іншымі каліжанкамі. Таксама у нас ёсць сістэма данатаў, і гэтыя данаты мы направляем на падтрымку жанчын, якія за кратамі. Гэта в асноўным як бы перадача, але можа быць такое, можа быць аплата візіта адваката, напрыклад. Вось, неяк так. Я была на некалькіх канферэнцыях, жаночых канферэнцыях на розную тэму, і выступоўцы на гэтых канферэнцыях ужывалі тэрмін палітвязанка ў дачыненні да палітзняволеных жанчынаў, як такая, такі ўстойлівы выраз, да якога ўжо прывыклі. От калі ўзнікала назва, то ну, крытыкавалі яе мовазнаўцы, да? Ну, не толькі мовазнаўцы, не зусім па-беларуску гэта створана. Маглі б расказаць, як узнікла гэтая назва, но яна ўжо па-праўдзе пайшла ў народ, але тым не менш раскажыце, як вы да гэтых прэтэнзій ставіцеся, што ну, неправільна па-беларуску так сказаць? Ой, ну ведаеце, па-першае, язык – гэта такой канструктар і вельмі гнуткі на самой справе. То, што наконт слова «палітвязанка», гэтае слова прыдумаў Максім Буткевіч, гэта украінскі праваабаронца, які зараз у палёне, у ДНР. І ён вельмі добры сябар Насты Лойка, напрыклад. І я проста памятаю, як а ён вельмі шмат гадоў вывучаў мову варожасці, і ён казаў пра тое, што слухайце, чаму у вас няма тэрміна вось які фемінітыва, які жаночы досвед, гэта палітычны, гэта ўжо трэба, каб асобна было. І мы такі, ну які, палітвязень, он такой, ну палітвязанка, вось гэта і засталася. А што на конт крытыкі, ну як гэта, зараз ужо крытыкі няма, зараз ужо у народ пайшло гэтае слова, і гэта вельмі важна, ведаеце, гэта на перспектыву закрэпіцца і будзе пра жаночы досвід. Мне, напрыклад, вельмі балюча, што ў беларускай гісторыі вельмі мала жаночага досвіда гулага. І няма вот такого некага вот асобнага. Таму как бы нармальна. Галоўнае, што гэта пайшло ў народ.
Я б сказала, што ёсць все ж, можа, не так шмат успаміны Ларысы Геніюш, Надзеі Дземідовіч, некалькі кніжак выдадзеных. Ну, гэта не так шмат, але ну, так. Вы сапраўды маеце рацыю пра тое, што жаночы досвед зняволення ён вельмі важны. Ну, давайте вернемся да таго, з чаго пачыналі размову пра ўмовы, у якіх знаходзяцца жанчыны за кратамі. У чым жанчыны найбольш уразлівыя? Ну, ведаеце, жаночая калонія ў Беларусі, яна пастроена такім чынам, дзе у цябе разрушаецца просто ўсё. У цябе разрушаецца здароўе, у цябе разрушаецца вы гэта вот жаночая ідэнтычнасць. То есть жанчыны кожны дзень яны вот праходзяць праз гэта вот прыніжэнне. Для мяне асабіста быў жах у тым, калі жанчыны праходзілі на голы шмон, вось яны ездзілі ў суд па крыміналкам, і кожны дзень, напрыклад, вы гэты суд праходзіў. І жанчыны павінны былі сняць сябе трусы, пракладку адцапіць, паказаць, што там. І гэта кожны дзень прыніжэнне. І калонія жаночая ў Беларусі, яна пастроена на вот гэтых вот прыніжэннях. Напрыклад, не просто ж так вось гэта вось гігіены лішаюць, таму што слухайце, там же у калоніі ж не толькі палізняволены, там ёсць жанчыны па розным артыкулам. І шмат жанчын там застаюцца без падтрымкі, без ніякай. Это у мужчынскай калоніі жанчыны з баулами ездзяць, а жаночай калоніі такога няма, таму што ў нас вельмі табуіраваная тэма вось той, што ты там у турме. То, што жанчына ў турме знаходзіцца. І таму гэтыя вось гігіены лішаюць, і жанчыны павінны сабе самі там шыць пракладкі і носкі памест пракладак іспользаваць. Тема мацерінства. Гэта сама, мне здаецца, балючая. Самая-самая балючая. Таму што праз дзяцей на жанчын вельмі-вельмі ціснуць. Вельмі. І былі такія выпадкі, калі жанчын прымушалі там падпісаць памілоўку, але прызнаць віну, і толькі яны гэта рабілі толькі пасля таго, як казалі, што ну там твой сын, твая дачка едзе зараз у прыёд. Таксама вось чаму вот жаночая і мужчынская турма вельмі не розныя. У мужчынскай турме няма вось гэтага стукачыства. Там ёсць стукачы, але ўсе іх ведаюць, і там больш можна вот гэта некія блізкія сувязі, і там можна даже пасябравацца. У жаночай калоніі сябраваць нельга. У жаночай калоніі ўсё пастроена на стукачыстве. То есть там нельга вот гэтыя вот блізкія сувязі мець. Жанчыны, каб патрымаць друг друга за руку і паплакаць разам, яны хаваюцца і проста неяк пытаюцца так патрымаць друг другу. І вось калі жанчыны зараз выходзяць, вот з кім я сустракаюсь, там бачусь, я бачу, што яны ўсе, калі нешта распавядаюць, яны вось так абарачваюцца, таму што яны привыклі к таму, што ў калоніі заўсёды пад імі падслухоўваюць. І гэта заўсёды нейкія рапарты. То есть іх сталківаюць убамі друг к другу. І гэта, канешне, жах, таму што жанчыны выходзяць з просто ну, расшатанай нервнай сістэмы. Неяк так. У 20-м годзе я запісвала з вамі інтэрв'ю ў рамках перадачы «Толькі жанчыны». Вы толькі таксама зведалі тады зняволення, ну, адносна каротка ў параўнанні з тымі жанчынамі, якімі апікуецца палітвязанка, але тым не менш вы ведаеце, што гэта такое, быць за кратамі ў Беларусі. Маглі б падлічыць, вот, пра колькі лёсаў беларускіх жанчынаў напісала палітвязанка, з колькімі былымі палізняволенымі вы кантактавалі, якія гэта лічбы? Ну, гэта дакладна больш 100 чалавек. Дакладна больш 100 чалавек, гэта в асноўным жанчыны па крымінальным артыкулам, але ёсць і такія выпадкі, калі вельмі часта нам проста самі пішуць жанчыны. Вось, яны выходзяць і самі звязваюцца, проста пішуць, таму што яны шукаюць, пісаў пра них хто-небудзь, маляваў ли партрэт Ганна Татур наша, вось малюе, хоць нешта, яны чытаюць каментарі, шукаюць сваіх там былых сакамерніц. Ну, гэта было больш 100 кантактаў, і гэта ўсё такія вельмі
каштовні контакти на самій справі. І ведаєте, шмат чого нельга покуль що казати. Але жінки, вони мені показували і записки, які вони самі собі писали, щоб себе підтримати, свої туремні дзьонники. Вони розповідали, як вони друг другу там ніякі подарунки робили у СІЗА. І це все, мені здається, яно ще вельми вибухне. Ведаєте, я ніколи не бачила стільки тепла і сябровства у ком'юніті політзняволених жінчин, як вони опікуються друг за друга. Це просто. Коли стали люди 3 липня виходити, були політв'язанки, просто розірвали директ і казали, а яна вийшла, а та й вийшла, а якщо яна вийшла, ось хай вона до мене їде, хай з'їздить до моєї матері, там нічого візьме, а що кому потрібно? Я ніколи не бачила стільки підтримки. І це вельми коштовно, в цьому великий потенціал на будучині. А нас зараз глядять і слухають, у тим ліку у Білорусі, значна частка аудиторії «Свободи преміум» якраз знаходиться у Білорусі. Як публічно і як не публічно можна допомогти жінчинам за кратами? Яка ваша порада? Яку інформацію ви можете дати? Я могу связать с родными, например, коли нужно. Я, конечно, по-перше, слухайте, зараз мне здається, что каждый может сам знайти на самой справе информацию, але и каждый треба дбать про свою безпеку так само. І не забувати про людей за кратами – це саме головне. І допомога вона може бути будь-якою. Не хочете ви допомагати, наприклад, політзняволеній, ви можете допомогти її там, пожилій матері або її дітям. І, слухайте, у мене були такі випадки, коли одна жінчина така каже, ну, я не ведаю, чим можу допомогти, але я можу зробити масаж ось твару. Хай до мене прийде ось мати, там, яка політзняволена. І прийшла ось мати, зробили їй твар, масаж твару. І це все підтримує вельми-вельми. Маленькими кроками підтримувати, і, звісно, не забувати людей. Не забувати, тому що самий великий страх у тюрмі – це коли про тебе забудуть. Євгенія, дякую велике, що знайшли час і поділилися у ефірі «Свободи преміум», у ефірі «Піку свободи» досвідом вашим, вашої праці. Гэта була Євгенія Довгая, стваральніца медійного проєкту «Політв'язанка», присвяченого політзняволеним жінчинам. Я, Ганна Соось, розвітуюся з вами. Заставайтеся у безпеці і со свободой.